7 котельняў сістэмы жыллёва-камунальнай гаспадаркі плануюць сёлета мадэрнізаваць у Віцебскай вобласці. Вынікі мінулага ацяпляльнага сезону і падрыхтоўку да новага асенне-зімовага перыяду абмяркоўвалі на пасяджэнні Віцебскага аблвыканкама. У рэгіёне плануецца працягваць работу па энергазберажэнні і скарачэнні страт. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. У мінулым ацяпляльным сезоне была забяспечана безаварыйная праца цеплакрыніц і не было збою ў падачы цепла спажыўцам рэгіёну. Да таго ж удалося дасягнуць пэўнага скарачэння цепластрат. Сёлета плануецца захаваць станоўчую дынаміку па энергазберажэнні. На этот сезон у нас опять поставлены серьезные задачи. В первую очередь это по подготовке теплоисточников, по замене теплотрасс, чтобы снизить потери тепла. То есть работаем, планомерно работаем. Запланаваны работы па мадэрнізацыі абсталявання 7 котельняў. 5 з іх будуць абноўлены на Аршаншчыне, па адной у Гарадоцкім раёне і ў Віцебску. Таксама ў планах падрыхтоўкі да новага ацяпляльнага сезона замена 65 кіламетраў цепласетак. Укладваць будуць папярэдне тэрмаізаляваныя трубы. Зараз вядуцца закупкі. Для того, чтобы получить максимальный эффект от замены тепловых сетей, значит, бюджетное финансирование выделяется только на проектирование, на закупку материалов. Строительно-монтажные работы ведутся хозспособом предприятиями жилищно-коммунального хозяйства. Для выполнения задания на 2017 год по доле использования местных видов топлива в размере 75% планируется обеспечить до начала отопительного периода ввод котлов на местных видах топлива с загрузкой на 3 котельных. На эти цели предусмотрено 2,2 миллиона рублей, в том числе из областного бюджета 1,3 миллиона рублей и из республиканского бюджета 0,9 миллиона рублей. Недостаток финансирования составляет 2,7 миллиона рублей. Вот вы сократите затраты в конкретном районе, допустим, на 2-3 миллиарда, и вложите эти затраты, централизуйте, я повторяю, и сделайте 2-3 котельные, а не размажьте их на Минвату, на утеплитель и так далее. То есть, если вы не централизуете затратную часть, которую сэкономили, у вас не будет развития, это будет просто проедание. Эканоміць затраты дапамагае выкарыстанне мясцовых відаў паліва. Іх доля ў агульным паліўным балансе сёлета дасягнула амаль 68%. І гэта адзін з лепшых паказчыкаў у краіне. Настасья Броўка, Дмітрый Котаў. Навіны, Віцебск.